Добры дзень. Я Дзявячанка Вера Адамаўна, майстар народных мастацкіх рамёстваў Слонімскага аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры. Сёння я пакажу вам майстар-клас па вырабе птушкі-вяснянкі, якую рабілі на свята гукання вясны. Для вырабу птушачкі нам спатрэбяцца ніткі баваўняныя шэрага і чырвонага колеру. Таксама нам спатрэбяцца нажнічкі, іголка і невялічкая галінка. Для вырабу птушачкі возьмем кавалак нітак, які даўжынёй будзе 10 см і таўшчынёю ў 1 см. Зараз мы будзем рабіць галаву і цельца птушачкі адначасова. Завяжам з аднаго боку баваўнянай ніткай на расстоянии сантыметра і завяжам звычайным вузлом. А зараз фарміруем галаву птушачкі. Для гэтага наш пучок раздзяляем папалам, хаваем наш кончык за ніткамі, ниточкой обматываем, завязываем и атрымліваецца галоўка птушкі. А зараз мы будзем рабіць крылы. Для гэтага раз'ядноўваем нашу загатоўку, прасоўваем туды пучок такіх самых баваўняных нітак і звязваем крыжыкам. Завязываем на вузел. Наша птушачка амаль гатова, але ў яе не хватае дзюбкі. Зараз мы ёй зробім дзюбку. Ось так. І упрыгожым чырвонай ніткай. Каб птушка была найбольш выразнай, мы цельце яе абматаем чырвонай ніткай. І гэтая ж нітка потым будзе служыць падвесам. Вось такая прыгожая птушка у нас атрымалася. Наша птушка гатова. Пакуль мы падвесім яе на наша стылізаванае дрэва, такім чынам мы падрыхтаваліся да гукання вясны.